Гомельскі тэатр «Лялек» быў створаны паўстагоддзя таму. Сёння ж гэта адзін з лепшых тэатральных калектываў краіны. Трупа з 26 акцёраў ставіць больш як 400 спектакляў у год. Да прафесійнага свята тут заўсёды рыхтуюць асаблівае дзеянне. Напрыклад, «Капуснік» забаўляль на парадыйную праграму. Сёлета «Лялечны» тэатр вырашыў сумясціць традыцыі інавацыі, прэзентаваў шоу пад назвай «Незвычайны канцэрт». Мы выставілі такое дзействе, дзе намешанае. И вокальные, и танцевальные, и цирковые, есть магия и фокусы, и есть неожиданные сюрпризы, такой режим онлайн бытовой. Онлайн-режим ці інтэрактыўнасць у пастаянным взаємадзеянні з гледачамі, сумесныя гутаркі, танцы, фокусы і нават вячэра. Акцёры падзяліліся рэцэптам фірмовай стравы. Шкваркмак – гэта тыповы славянскі набор закускі з сала і салёнага агурка. Действительно, мы активно общаемся с залом. Поскольку у нас праздник, мы как бы должны свой праздник работать, чтобы никто не работал, вот мы отдыхаем, дурачимся на сцене, привлекая к себе зрителя. Але галоўныя героі, вядома, ляльки. Добрым завершэннем пастаноўкі стаў напамін ад цацак. Каханне усе зросты пакорлівыя. Дарэчы, на падрыхтоўку прэм'еры спатрэбілася ўсяго 3 сцэнічныя рэпетыцыі, на якіх ладзілі святло і гук. Таму можна сказаць, гэта быў спектакль імправізацыя. Дарэчы, незвычайны канцэрт пакажуць на біс у міжнародны дзень тэатра 27 сакавіка. Костюм очень помогает, а кукла плюс еще очень сильно помогает нам работать, потому что мы отталкиваемся от наших кукол. Но необычно, потому что капустник – это впервые, и мы его почти не репетировали. Зараз у тэатра ідзе падрыхтоўка да прэзентацыі лялечнай пастаноўкі для школьнікаў «Калі я стану воблакам». Таксама ў красавіку можна паглядзець папулярныя ў гледача спектаклі «Над прорвай у жыцці» і «Фэйбл». А ў сярэдзіне наступнага месяца сваю праграму правязе Магілёўскі лялечны тэатр. Кацярына Сапельнікава, Ігар Марышчанка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».